Узмацненне культу асобы Лукашэнкі, мілітарызацыя краіны па ўсіх напрамках і ручное кіраванне эканомікай. Гэта адны з асноўных трендах, па якіх рухаецца Беларусь. Так, прынамсі, сцвярджаюць аўтары аналітычнага дакладу «Беларускі трэкер пераменаў». Пра вынікі яго мы сёння і пагаворым у праграме «Пік свабоды». Мяне завуць Дмітрий Гурневич. А мой сённяшні госць – гісторык і палітолог Александр Фридман. Прывітанне, Александр. Прывітанне, Дмітрий. Вітаю. Александр, мы сёння будзем гаварыць пра гэтыя высновы трэкеру пераменаў. Я просто для гледачоў нагадаю, хутчэй раскажу, што гэты даклад аналітычны рыхтавалі розныя беларускія аналітыкі: Артём Шрайбман, Павел Слюнкін, Лев Львоўскі, Геннадзь Коршунаў, Філіп Біканаў, Леся Руднік. Абсолютна розныя напрамкі там ацэньваліся. І сёння з вами я хацеў паговорыць пра некаторыя высновы, каб не было так, што толькі удзельнікі самога дакладу, бо ён ужо, у прынцыпе, вядомы гэтыя тэзісы, а хтосьці збоку на іх паглядзеў. І вось там гаворыцца пра тое, што зараз Беларусь перажывае самы турбулентны час за гады незалежнасці. Як вы думаеце, ці спраўляецца ўлада з гэтым крызісам? Ну, я перш за ўсё пагажуся з гэтай высновы, хаця б калі мы нават возьмем толькі два фактары: фактар 20-го году і фактар вайны Расіі супраць Украіны, якая адбываецца на межах Беларусі, у якую Беларусь фактычна ўцягнута. Конечно, ўжо толькі гэтыя два фактары яны робяць сітуацыю вельмі турбулентнай і незразумелай, і такой вельмі напружанай, я б нават сказаў. Што ж тычыцца рэжыму Лукашэнкі, ну, тут трэба адзначыць, якія мэты у Лукашэнкі, якія перад ім стаяць. Ну, першая, галоўная, напэўна, мэта заключаецца ў тым, каб вайна не распаўсюдзілася на тэрыторыю Беларусі, каб беларуская армія не ўдзельнічала ў баявых дзеяннях і каб баявых дзеянняў на тэрыторыі Беларусі не было. Гэта першы момант. Другі момант, які Лукашенко таксама звычайна падкрэслівае, гэта эканамічнае становішча. Ён жа заўсёды кажа, што калі абваліцца эканоміка, калі сітуацыя у эканамічным накірунку будзе дрэннай, ну тады і сітуацыя значна пагоршыцца. Калі мы вось гэтыя два фактары, два гэтыя параметры возьмем, ну, Беларусь не ўцягнута вось так радыкальна у вайну. Гэта першы момант. Што тычыцца эканамічнага становішча, яно істотна не пагаршаецца. Яно, ў прынцыпе, стабільнае, і нават, наколькі я разумею, ёсць пэўныя паляпшэнні. Та я зацытую менавіта. Там ёсць адмысловы такі раздзел пра эканоміку, і там гаворыцца пра тое, што эканоміка Беларусі у гэтым перыядзе, который разглядаецца цэлы папярэдні год, яна скончыла аднаўленчы рост, але не спынілася і працягнула ўзыходжанне. То бок выглядае, што все нормально з эканомікай. Ну, гэта связано з тым, што беларуская эканоміка ўжо з'яўляецца часткай расійскай ваеннай эканомікі, і тыя паспяховыя тэндэнцыі, досыць паспяховыя, якія назіраюцца ў Беларусі, яны закранаюць у Расіі, яны закранаюць і Беларусь, якая цалкам прывязана да расійскай ваеннай эканомікі. Таму такія эфекты прысутнічаюць. Другое пытанне, наколькі у рэжыма атрымаецца гэтыя эфекты захаваць, якой будзе дапамога Расіі. Ну, гэта связана прямо з вайной. Паколькі вайна працягваецца і геапалітычнае значэнне Беларусі для Расіі вельмі значнае, то і гатоўнасць з расійскага боку падтрымліваць свайго саюзніка, у тым ліку эканамічна, і прысутнічае. Так што вось той статус-кво, які мы зараз назіраем, ну, такі вельмі нетрывалы, зусім нетрывалы статус-кво, але у прынцыпе спрыяльны для Лукашэнкі. Калі мы гэта параўнаем з падзеямі 22-го году, калі Расія распачала гэтую прамую вайну з тэрыторыі Беларусі, ну, ўсё магло б выглядаць куды горш. Магла б і вайна быць на тэрыторыі Беларусі, маглі б быць і беларускія войскі ва ўкраіне. Так што гэтага не адбылося, і гэта поспех Лукашэнкі. Там таксама яшчэ эксперты гэтага праекту адзначаюць, што ўлады цяпер узялі курс на адмову нават ад кіраваных эксперыментаў з пераразмеркаваннем палітычнага ўплыву ўнутры сістэмы. На вашу думку, гэта ўсё ж такі сведчыць хутчэй пра слабасць рэжыму, ці ўсё ж такі пра ягоную сілу, што ўжо цяпер неабходна, няма патрэбы ні з кім дзяліцца нават унутры?
Я думаю, что гэта ўсё ж таки слабасць рэжыма і слабасць таму, што Лукашенко разумее, што сітуацыя вельмі складаная і тое, што працуе, ну нельга змяняць. Зараз нейкі не час для эксперыменту. Лукашенко баіцца эксперыментаў, тым больш, што яго вопыт з эксперыментамі другая палова десятых гадоў ён быў цалкам адмоўны. Таму дзеянні Лукашэнкі яны вельмі асцярожныя. Па прынцыпу вось сітуацыя зараз такая, як Лукашенко, дарэчы, сам падкрэслівае, трэба вытрымаць, трэба выйсці нейкім чынам з гэтай сітуацыі. Калі выйдзем з гэтай сітуацыі, пазбегнем вайны, будзем глядзець далей. Так што нейкіх там сур'ёзных пераменаў у дадзены момант у сувязі з такім геапалітычным кантэкстам, я думаю, чакаць не выпадае. Ну, але ці, напрыклад, у бліжэйшых выбарах у наступным годзе гэта будзе прэзідэнцкая так званая кампанія, ці, на вашу думку, будзе хоць нейкая імітацыя? Таму што зараз у Беларусі таксама адзначаецца пра гэта ў дакладзе, дзейнічае 4 палітычныя партыі, гэта праўладныя партыі, якія ўсе падтрымуюць Лукашэнку. А ці патрэбна будзе хоць ствараць некую ілюзію ў наступным годзе? Ну, прыйдзецца нейкім чынам гэта праводзіць. Усё ж таки безальтэрнатыўныя выбары гэта нават зашмат для Лукашэнкі, і ў гэтым сэнсе Лукашенко закладнік сённяшняга палітычнага становішча. Калі нават паглядзець, хто там прысутнічае ў Беларусі на палітычнай сцэне, ну цяжка знайсці на дадзены момант нейкую персону, якая можа выступіць на гэтых выбарах. І калі мы нават узгадаем выбары 15-го году, калі у Лукашэнкі фактычна былі два кішэнных кандыдата, незразумелых кандыдата, так зараз таких нават няма і таких кандыдатаў. Гайдукевич малодшы, напрыклад. Гайдукевич малодшы, ну гэта, напэўна, адзіная фігура, якая ўзгадваецца, але цяжка сябе ўявіць, што можа сказаць Гайдукевич малодшы, калі зараз прыслухоўвацца да яго, самае найлепшае ўжо прысутнічае. Самае найлепшае, што магло быць у Беларусі, гэта Лукашенко. Нічога лепшага за Лукашенку быць не можа. Ну калі чалавек выходзіць на выбары супраць Лукашэнкі з такім наратывам, ну гэта нават гратэскна па маштабам беларускай дыктатуры. Таму гэта праблема, ну трэба будзе ім знайсці нейкіх кандыдатаў, ну пакуль іх не бачна, хто б там мог такім кандыдатам быць. Ну вот зараз Чэрычань зноў усплыў, былы кандыдат у прэзідэнты, ён вядзе ў сацыяльных сетках некую аналітычную, так разумею, рубрыку пра Беларусь ужо пад чырвона-зялёным сцягам і абсалютна такую рыторыцы ўладаў. Чаму мне? Магчыма, вось як такі надзвычайны варыянт, калі выбары адбываліся зараз, сапраўды можна выйсці з Гайдукевічам і Чэрычанем, і гэта будзе, дарэчы, у пэўным сэнсе пасаваць, бо я думаю, што Лукашенко намеціў для сябе вынік у недзе 90%, можа нават больш за 90%. Яму абавязкова трэба ж перабіць гэтае дасягненне Пуціна, пуцінскія 87%. Ну, у такой камбінацыі супраць Чэрычаня і Гайдукевіча, кожны з якіх можа там атрымаць 1% ці нешта такое. Ну, у такой сітуацыі Лукашенко можа, канешне, лёгка сябе намаляваць гэтыя 90+. Но я думаю, што хто б там не з'явіўся, які кандыдат, каго б яны там не знайшлі, усё роўна будуць тыя ж самыя 90+. Таксама у дакладзе пра беларускі трэкер перамен гаворыцца пра тое, што вось гэта пасяджэнне ўсебеларускага народнага сходу ў красавіку стала апагеем паступовай нармалізацыі культу асобы Александра Лукашэнкі. І кажуць, што цяпер гэта больш нагадвае нейкія такія савецка-кітайскія ўзоры правядзення з'ездаў кіроўных партый. Скажыце, а навошта патрэбны ў Беларусі культ асобы? Вы недавно ў інтэрв'ю наша Ніве, здаецца, гаварылі пра тое, што беларусы гэтага ў прынцыпе не ўспрымаюць. Я б сказал, что гэта тое, што было на ўсебеларускім народным сходзе, гэта такі прамежкавы культ асобы. Мы яшчэ апагеі не дасягнулі. Апагей будзе. Як мне падаецца, беларусы сапраўды не ўспрымаюць культ асобы. І можа гэта і тое, што вымушала Лукашэнку паводзіць сябе асцярожна. Не было помнікаў, не было вуліц імя Лукашэнкі, нейкія прадпрыемствы не называліся імём Лукашэнкі і гэтак далей. І Лукашэнку, падаецца, гэтага і патрэбна, та не было. І не таму, што ён такі сціплы чалавек, ён зусім не сціплы чалавек, но гэта, мне падаецца, ён разумеў, што гэта не яго, што гэта не патрэбна, і гэта не будзе ўспрымацца беларусамі. Нават уся тая гісторыя з малодшым сынам, якога ён заўсёды, ён з ім ездзіў, і ўсё гэтае астатняе. Нават у гэтым накірунку была крытыка. Хапала людзей, якім і гэта не падабалася. А вось сапраўдны
культ асобы, ну гэта было б напэўна перабольшванне, таму яшчэ што Лукашенко як асоба ён не асабліва пасуе да культу асобы, таму што Лукашенко ён ж заўсёды падкрэсліваў, што ён чалавек з народа, ён такі ж як тыя людзі, якія яго абралі. Ну калі ты такі сама як і ўвесь народ, ну які тут можа культ асобы такі надзвычайны быць. Але сітуацыя яна паступова змяняецца, і сама логіка таксама рэжыма яна змяняецца. Гэты год 24 ён для Лукашэнкі асаблівы. 70 гадоў яму споўніцца, гэта першае. Другое, 30 гадоў ён знаходзіцца ва ўладзе. Гэта безумоўна вялікая эпоха, гэта значны час, які ён правёў ва ўладзе. І ў такіх умовах хочаш не хочаш пачынаеш падсумоўваць вынікі. Вось у Лукашэнкі нават яго заявы, яго прамовы яны паказваюць, што яго ёсць патрэба падсумоўваць вынікі. І калі падсумоўваюць, ну безумоўна, то ўсе вынікі выдатныя, дасягненні велізарныя, і калі гэта ўсё падкрэсліваецца, то паступова і прасоўваецца і культ асобы. Але ізноў жа ён у Беларусі прысутнічае на дадзены момант, але і прапаганда яго распрацоўвае, але ён куды больш сціплы, чым аналагічныя культы асобы там у той жа Расіі, Азербайджане, ўжо не кажучы пра рэспублікі сярэднеазіяцкія. Таксама ў гэтых высновах гаворыцца пра мілітарызацыю жыцця ў Беларусі ва ўнутранай палітыцы, абсалютна ў сферы і адукацыі, і кадравай палітыкі. А што гэта можа даць, эта мілітарызацыя? Навошта яна патрэбна, на вашу думку? Мілітарызацыя – гэта тое, на што Лукашенко ідзе у знешнепалітычным кантэксце. Вайна адбываецца ў межах Беларусі. Лукашенко сапраўды сыходзіць з таго, што Беларусь у гэтую вайну можа быць актыўна ўцягнута. І гэты сцэнарый, ён зусім ужо і не такі фантастычны. Калі там паглядзець нават на распрацоўкі розных заходніх выведак, так там ж вялікая колькасць розных сцэнарыяў, пры якіх і дзеянні ваенныя могуць адбывацца на тэрыторыі Беларусі, і з тэрыторыі Беларусі можа адбывацца агрэсія супраць суседзяў і іншыя варыянты. У такіх умовах, калі вайна знаходзіцца на межах Беларусі, а дыктатура бачыць небяспеку для сябе і сыходзіць з таго, што баявыя дзеянні ці нешта падобнае сапраўды можа пачацца, ну, у такіх умовах цяжка абысціся без мілітарызацыі грамадства. Таму яна і праходзіць і закранае ў Беларусі ўсё больш і больш розных галінаў жыцця, пачынаючы ад бяспекі, зразумела, да вышэйшых навучальных устаноў і ўвогуле навучальных устаноў. Навучальныя установы для Лукашэнкі – гэта ж асаблівая справа. Ён жа ведае, што з маладой генерацыяй, з маладымі беларусамі у яго ёсць цяжкасці. Ім он не так ужо і вельмі і падабаецца. Таму вось з дапамогай мілітарызацыі гэта яшчэ і спроба заваяваць сімпатыю гэтай новай генерацыі. Еще вот одна цитата з гэтага дакладу. Лукашенко вяртае свае дыпламатычныя пазіцыі на міжнароднай арэне. Там аналізуецца колькасць візітаў, якія адбыліся за апошні год у замежжа. І яна ўжо не такая малая, як была папярэднія 2 гады адразу пасля выбараў. Ці гэта можна прадаць як нейкі поспех? Бо ўсё ж такі большасць гэтых краін, гэта краіны Афрыкі, Азіі, нават з якімі у прынцыпе, Беларусі і гандлёвыя адносіны не такія сур'ёзныя. Там, здаецца, з адной Польшай гандлёвы абарот большы ў 4 разы, чым з усёй Афрыкай. Ну, Лукашенко, ён чалавек савецкі і палітык у пэўным сэнсе савецкі. А у савецкім сэнсе бяруць не якасцю, а бяруць колькасцю. Ну і, канешне, гэта ў пэўным сэнсе адказ на знешнепалітычную дзейнасць Святланы Ціхановскай, на яе сустрэчу ў Еўропе, у Злучаных Штатах, Канадзе і гэтак далей. Лукашенку гэта, зразумела, не падабаецца. Ён імкнецца дабіцца прызнання, міжнароднага прызнання. Таму і адбываюцца вось пэўныя крокі ў розных накірунках. Пэўныя поспехі, канешне, ёсць, але гэта ніякай сенсацыі не з'яўляецца. Калі мы паглядзім на геаграфію краінаў, з якімі супрацоўнічае той жа Лукашенко, ну, возьмем, напрыклад, афрыканскія прыклады з Зімбабве і з экватарыяльнай Гвінеі. Асабліва экватарыяльная Гвінея – гэта не тая краіна, якая карыстаецца вялікай міжнароднай папулярнасцю. А калі Лукашенко гатовы туды прыехаць, размаўляць, там
нейкія дамовы заключаць. Ну чаму ім на гэта не пагадзіцца? Таму для іх гэта цікава для іх і ў палітычным сэнсе, і ў прапагандысцкім сэнсе. Гэта важна і для Лукашэнкі, каб паказаць вось якая разнастайная дзейнасць. Калі ж мы на канкрэтыку паглядзім, у тым жа выпадку экватарыяльнай Гвінеі, ну што тут скажаш, поспехі і дасягненні нельга нейкімі выбітнымі назваць. Ну гэта такія маленькія крокі, перш за ўсё прапагандысцкія, але прыемныя для Лукашэнкі. Таксама адзначаецца адзін з негатыўных трендаў, гэта інтэграцыя ў Расіі, нягледзячы на адсутнасць у прынцыпе адзінага парламенту і валюты, там гаворыцца пра іншыя нейкія нормы, пра сам працэс збліжэння і бясконцыя візіты, але ці ўсё ж такі апрача бясконцых візітаў можна сапраўды, на вашу думку, казаць пра нейкі імпульс да гэтай інтэграцыі, сапраўды адбываецца нешта сур'ёзнае і Беларусь як бы інтэгруецца ў нейкую расійскую сістэму. Апрача заяваў і вось усёй этой рыторыкі. Тут справа ж у тым, што Расія яна працуе на перспектыву. Яны як мне падаецца, для сябе вырашылі, што Беларусь ужо знаходзіцца ў іх у кішэні. І трэба проста вельмі асцярожна дзейнічаць, каб пашыраць глебу у Беларусі, каб павялічваць колькасць людзей, якія арыентуюцца на Расію, сімпатызуюць Расіі, залежныя ад Расіі. І тут Лукашенко супраціўляцца не можа, ды асабліва не жадае. Таму Расія паступова свой уплыў павялічвае, відавочна павялічвае ў Беларусі, прычым не толькі эканамічна, ваенна, палітычна, але таксама і культурна. Вось. Што тычыцца такіх радыкальных крокаў, іх сапраўды не адбылося ў накірунку анексіі, напрыклад. Но іх не адбылося, таму што Расія гэта на дадзены момант не патрэбна. У Расіі іншыя прыярытэты. Галоўны прыярытэт расійскай палітыкі на дадзены момант Украіна. Яны для сябе вырашылі, што з Беларусю ім усё зразумела. Гэтыя ўжо пад нашым кантролем, яны нікуды не дзенуцца, а які там будзе ў Беларусі статус сёння-заўтра, паслязаўтра, гэта ў прынцыпе не важна. Яна ўжо арыентуецца на Расію, і змяніць гэта з расійскага пункту гледжання ўжо больш немагчыма будзе. Таму зараз яны займаюцца больш актыўна Украінай. І вось калі мы сябе ўявім, што вось вайна спынілася нейкім чынам, альбо нават самы горшы, самы дрэнны сцэнарый, Расія дасягнула сваіх мэтаў, вось тады у гэты момант у іх появіцца і магчымасць, і час, і галоўнае жаданне больш актыўна займацца так званым беларускім пытаннем. Зараз яно не прыярытэтнае. Лукашенко саюзнік, робіць усё, што ад яго чакаюць, асабліва ціснуць на яго сэнсу няма, бо ён можа яшчэ вельмі і вельмі спатрэбіцца. Таму Расія працуе досыць асцярожна, але на перспектыву і, на жаль, мне падаецца, мае ў гэтым пэўны поспех. Таксама гаворыцца ў гэтай справаздачы пра тое, што Лукашенко не дэманструе ніякай гатоўнасці рабіць нават мінімальныя крокі насустрач чаканням заходніх палітыкаў. Ці, на вашу думку, ёсць нешта такое, што, атрымаўшы ўзамен, ён мог бы пайсці на такія крокі насустрач, ну, нават вызвалення хоць нейкай часткі палітвязняў. Вот чаго б ён хацеў? Той самы крызіс мігранцкі на мяжы з Польшай, каб спыніць. Заўсёды прапагандысты кажуць, дастаткова аднаго званка Лукашэнку, і ён скончыцца. Я думаю, што Лукашенко як у мінулым гандляваў, дык ён бы і зараз жадаў бы і гандляваць. Калі былі адпаведныя прапановы з заходняга боку, цікавыя для яго прапановы, ён бы прынамсі задумаўся. Але праблема заключаецца ў кантэксце і ў залежнасці Лукашэнкі ад Расіі. Нейкае збліжэнне з Захадам, нейкія перамовы з Захадам, нейкае вырашэнне спрэчных пытанняў з Захадам, альбо нават вось канкрэтныя крокі вызвалення пэўнай колькасці палітвязняў узамен на уявім сябе гэты тэарэтычны сцэнарый, што нейкія санкцыі супраць Беларусі будуць адменены. Гэта, канешне, хутчэй неверагодны сцэнарый на дадзены момант, але вось уявім сябе, што Захад з гэтым пагадзіўся. Ці дазволіць Масква Лукашэнку гэта зрабіць? І ці можа Лукашенко пайсці на нейкі крок, які, супярэчыць сённяшняй палітычнай філасофіі Расійскай Федэрацыі? Нейкае паляпшэнне стасункаў з Захадам. Гэта уявіць сябе вельмі
вельмі цяжка. І мне падаецца, што ў бліжэйшай перспектыве гэтага паляпшэння стасункаў не будзе. А ў прынцыпе Лукашенко ён тэарэтычна ён гатовы да перамоваў. Ён жа наадварот падкрэслівае сваю суб'ектнасць, нават змагаецца за тое, каб яго на захадзе усур'ёз успрымалі і не разглядалі выключна як расійскую марыянетку. Калі мы возьмем той же міграцыйны крызіс, Лукашенко імкнецца паказаць, што ён тут галоўны чалавек і шмат што ад яго залежыць. На захадзе-то гэтыя пытанні разглядаюць інакш. На захадзе, калі там ідзе нейкі аналіз міграцыйнага крызіса, заўсёды падкрэсліваецца, што галоўны чалавек, які адказны за гэты міграцыйны крызіс, гэта Владимир Путин, а Лукашенко толькі выканаўца. Дык навошта размаўляць з выканаўцам, калі ёсць чалавек, які гэта замовіў, а выканаўца ён толькі выконвае. Александр, і апошняе пытанне, яно датычыць беларускай апазіцыі. Якраз у гэтым дакладзе і гаворыцца пра тое, што вось выбары ў каардынацыйную раду сталі такой спробай інстытуцыяналізацыі не то што апанентаў, але хутчэй нейкім іншым альтэрнатыўным поглядам на развіццё апазіцыі, чым Святлана Ціханаўская. Ці могуць Ціханаўскую нейкім чынам адставіць на другі бок, і як гэта можа адбіцца на ўсёй кандыцыі беларускіх дэмакратычных сілаў? Нейкае змаганне за ўладу, канешне, яно магчыма, тым больш, што гэта нават тыповая гісторыя для розных рухаў, якія змагаюцца супраць дыктатуры і знаходзяцца ў міграцыі. Калі ты нічога не можаш зрабіць з дыктатурай і нават не можаш сур'ёзна паўплываць на сітуацыю ў краіне, ты ж павінен займацца нейкай палітычнай дзейнасцю. І часта гэта прыводзіць да таго, што розныя палітыкі пачынаюць змагацца паміж сабой. Бо ўсё ж такі вось тут мы можам нечага дасягнуць, кіруючыся гэтым прынцыпам. Такія рэчы яны толькі паслабляюць апазіцыйныя дэмакратычныя рухі, і это, напэўна, найгоршае, што можа адбыцца з дэмакратычным рухам сёння, калі там пачнецца нейкая барацьба за ўладу. Па-другое, гэта па-першае. Па-другое, я думаю, што нейкіх магчымасцяў адціснуць Святлану Ціханаўскую так з першых роляў, гэта немагчыма, бо той палітычны капітал, які зараз ёсць, а галоўны палітычны капітал беларускіх дэмакратычных сілаў на дадзены момант гэта кантакты з захадам, гэта падтрымка захадам. І ён цалкам звязаны з Святланай Ціханаўскай, якая на захадзе разглядаецца як сімвал пратэстаў 2020 году і як адзіны кіраўнік беларускіх дэмакратычных сілаў. Таму ні ў каго іншага гэтага капіталу няма, гэтай сусветнай вядомасці таксама няма, так што выціснуць Ціханаўскую з першых роляў будзе вельмі цяжка, калі нават нехта паспрабуе. І з другога боку гэта будзе контрпрадуктыўна, бо ніхто заняць пасаду Ціханаўскай не зможа, а той палітычны капітал, які Ціханаўская мае, будзе страчаны. Дзякуй вялікі, Александр. Я нагадаю, што сёння маім госцем быў гісторык і палітолог Александр Фрыдман. А для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневіч. Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Стаўце лайкі, каментуйце гэтае відэа. Калі для вас гэта бяспечна, будьце разам са свабодай.